Вітаю вас! Сёння нядзеля 13 жніўня. У эфіры тэлеканала Віцебск інфармацыйная праграма «7 дзён». З шэрагу падзей мы абмяркоўваем тое, што важна ведаць і да чаго неабходна пачуць кампетэнтны каментарый. Асноўныя навіны адыходзячага тыдня вам прадставяць нашы карэспандэнты і я, Вольга Шмаргун. Новыя прызначэнні. Аршанскі раён узначаліў Александр Пазняк, старшынёй Бешанковіцкага райвыканкама прызначаны Андрэй Булаўкін. За іх кандыдатуры прагаласавалі дэпутаты райсаветаў. Лідары жніва. Першых у Віцебскай вобласці тысячнікаў ушанавалі ў Лепельскім раёне. Экіпаж працуе ў сельскагаспадарчым філіяле Віцебскага мясакамбіната «Заазер'е». Офіс банка развіцця Рэспублікі Беларусь адкрыўся ў Віцебску. Новы будынак паклаў пачатак узвядзенню цэлага мікрараёна. Выстава долараў свету. У музеі гісторыі прыватнага калекцыянавання экспануюцца купюры з 26 краін свету. Унікальныя знаходкі. На тэрыторыі Спаса Еўфрасініўскага манастыра ў Полацку знойдзеная пячатка прападобнай і фрагмент плінты з чарцяжом, магчыма, 12 стагоддзя. Прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко на гэтым тыдні ўзгадніў новых старшынь Аршанскага і Бешанковіцкага райвыканкамаў і першага намесніка старшыні Віцебскага абласнога выканаўчага камітэта. Олег Мацкевіч, які дагэтуль займаў пасаду намесніка старшыні аблвыканкама і курыраваў пытанні эканомікі, гандлю і знешнеэканамічных сувязяў, стаў першым намеснікам губернатара. Андрэй Булаўкін узначаліў Бешанковіцкі раён, а месца старшыні Аршанскага райвыканкама заняў Александр Пазняк. Аршанскі раён павінен стаць прыкладам развіцця для гарадоў і раёнаў Беларусі. Гэтая задача застаецца актуальнай для новага кіраўніка раёна. Дэпутаты Аршанскага райсавета аднагалосна зацвердзілі Александра Пазняка на пасаду старшыні райвыканкама. Да гэтага ён быў памочнікам прэзідэнта Беларусі, інспектарам па Віцебскай вобласці. Якія канкрэтныя задачы перад мясцовай вертыкаллю улады паставіў новы кіраўнік у наступным сюжэце. Аршанскі раён зараз на асобым рахунку ў кіраўніцтва краіны. Ён павінен стаць прыкладам для комплекснага развіцця іншых рэгіёнаў Беларусі. Распрацаваны план мерапрыемстваў у вытворчай, сацыяльнай, сельскагаспадарчай сферах. Аднак чаканай напружанай работы ў рэгіёне пакуль не бачна. Пераламаць сітуацыю якраз і павінен новы кіраўнік. На ім вялікая адказнасць навесці парадак і наладзіць эфектыўную работу. Поставлена задача сделать на примере Орши и показать, как может развиваться регион. Как эффективно могут работать и предприятия, и организации, и учреждения для того, чтобы формировать бюджеты, для того, чтобы решать социальные задачи в городе и в районе. Праграма «Максимум» для Аршаншчыны выйсці ў лідары па сацыяльна-эканамічным развіцці. Новы кіраўнік раёна адразу ставіць задачы. Мадэрнізацыя прамысловых прадпрыемстваў, прыцягненне інвестыцый, стварэнне новых рабочых месцаў і своечасовая выплата заработнай платы. Канкрэтная стратэгія развіцця неабходная і кожнаму асобна ўзятаму прадпрыемству і прамысловасці ў цэлым. І калі вытворчая сфера ў раёне кульгае, то ў аграрным сектары сітуацыя больш аптымістычная. Сельское хозяйство в Орше на достаточно высоком уровне. Но вот то, что сказал губернатор, когда ставил задачи по развитию, надо обязательно, и то, что, кстати, президент перед этим поставил перед всей страной, и в первую очередь перед Витебским регионом, надо обязательно пересмотреть структуру площадей. Вот та культура сельскохозяйственная, которая дает максимальную отдачу, она должна обязательно быть. И кроме этого, вот там, где зерновые, там, где бобовые, например, и другие, должен быть оптимальный севооборот. Вот это даст свои результаты. Я абсолютно уверен, что вот в этом плане Аршанщина однозначно будет лидером. Александр Пазняк добра ведае ўсе асаблівасці Аршанскага раёна. У тым, што яго вопыт і адказныя адносіны да справы сыграюць рашаючую ролю, упэўнены і губернатар. Развіццё Оршы на кантролі ў прэзідэнта Беларусі. Першае, чым давядзецца займацца новаму старшыні Аршанскага райвыканкама на гэтай пасадзе, фарміраваць каманду. Толькі разам з граматнымі і адказнымі кіраўнікамі ведомстваў і прадпрыемстваў можна будзе выканаць задачы, пастаўленыя кіраўніком краіны, і вывесці Аршанскі раён на абсалютна новы ўзровень развіцця. Вольга Шмаргун, Станіслаў Дудзін, навіны Орша. Уладу ў рукі маладым. Новым старшынёй Бешанковіцкага райвыканкама прызначаны 38-гадовы Андрэй Булаўкін. За яго кандыдатуру прагаласавалі народныя абраннікі на 13-й пазачарговай сесіі Бешанковіцкага раённага савета дэпутатаў. Пасведчанне і віншаванне з прызначэннем на пасаду кіраўнік атрымаў ад губернатара Віцебскай вобласці Мікалая Шарснёва. Наш карэспандэнт Сергей Місурагін асабіста пазнаёміўся з новым кіраўніком раёна.
Бешанковіцкі раён знаходзіўся без кіраўніка з мая, і гэта не ішло на карысць агульнай справе. Не выпадкова, што па выніках работы за паўгоддзя раён не выканаў асноўныя паказчыкі, і тым не менш час выправіць сітуацыю ёсць. Новым кіраўніком прызначаны 38-гадовы Андрэй Булаўкін. Раней ён займаў пасаду намесніка начальніка раённага ўправлення па сельскай гаспадарцы і харчаванні. Вытворчасць сельгаспрадукцыі з'яўляецца асноўнай спецыялізацыяй раёна, і можна сказаць, што кіраўнік трапіў у роднае асяроддзе. Андрэя Булаўкіна характарызуе павышаная патрабавальнасць, у яго добрыя арганізатарскія здольнасці. Старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў нацэліў новага кіраўніка працаваць на перспектыву. У ідэале зрабіць раён недатацыйным. Для гэтага трэба прымаць узважлівыя рашэнні, разумна ўкладваць грошы. Паказуха нікому не патрэбна. Мне нужна работа реальная, и я эту работу буду оценивать по тем показателям, о которых я сказал. Прежде всего, мы создали условия. Остаются люди в регионе, созданы рабочие места, созданы условия для зарабатывания денег. Есть соцкультсфера, есть ребенку где развлекаться, заниматься, получать образование и так далее. Вот и все, больше ничего не надо. Бешанковіцкі раён невялікі па тэрыторыі, але гэта ніякім чынам не ўплывае на маштаб задач, якія прыйдзецца рашаць новаму кіраўніку. Павышэнне аб'ёму выпуску сельгаспрадукцыі, развіццё сярэдняга і малога бізнесу, замацаванне маладых спецыялістаў у вёсцы, добраўпарадкаванне і навядзенне парадку на зямлі. Але першачарговай задачай з'яўляецца сёлетняя уборочная кампанія. Поставил задачи губернатор, поставил задачи президент нашей республики. Значит, в первую очередь это уборочная кампания, чтобы завершить в срок, не подвести ни президента нашего, ни главу нашей области. Видно на урожай в этом сезоне планируем получить на 15-20% зерновых, в частности, культур. Зерна больше, чем в прошлом году. Пасля завяршэння сесіі ў прыватнай размове губернатар пажадаў новаму кіраўніку плённай працы на новай пасадзе, паабяцаў падтрымку з боку ўлады і нагадаў, што іспытаюцца старшыні сур'ёзна. Сергей Мисурагин, Леонид Табола, навіны Бешанковічы. Першых у Віцебскай вобласці камбайнераў-тысячнікаў ушанавалі ў Лепельскім раёне у сельскагаспадарчым вытворчым філіяле Віцебскага мясакамбіната «Заазер'е». Больш за 1000 тонн збожжа намалаціў экіпаж у складзе камбайнера Леоніда Парамонова і яго памочніка Дмітрая Скрыпенёва. Перадавікоў жніва ў полі павіншаваў і наш карэспандэнт Віктор Праліч. Сёлета аграры Лепельскага района аддалі пад зерневыя больш за 10 000 гектар. 4 десяткі камбайну ўжо ўбралі амаль трэць плошчаў. Усталяваўшыеся надвор'е дазволіла хлебаробам прыдзвіння паскорыць тэмпы уборки. Сельскохозяйственные предприятия уже вышли на тот темп максимальный, который мы всегда обеспечивали в оптимальные погодно-климатические условия. Вчерашний день 5%, позавчерашний день темп 5%. Практически мы убираем около 5% зерновых ежедневно. И если нам погода не помешает, мы видим, что эти темпы мы сохраним. Але не толькі надвор'е, а і вопыт і малады азарт дазволілі экіпажу камбайнеру Леоніда Парамонова і Дмітрая Скрыпелава намалаціць першую 1000 тонн зерня ў Віцебскай вобласці. На жніве часу на цырымоніі ўзнагароджвання няма, таму ўсё адбываецца прямо у поле. Свою работу надо любить, оттуда и результат получается у нас. В таком тандеме мы работаем первый раз, но получилось хорошо. Работа на земле трудно и ответственно, но мы справляемся. Условия для труда хорошие, кормят вкусно. И приятно, что приехали сегодня все поздравлять. Сельгаспрадпрыемства «Заазер'е» ўваходзіць у інтэгрыраваную структуру з Віцебскім мясакамбінатам. І менавіта гэта, лічыць старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў, паспрыяла добраму ўраджаю і выдатнаму выніку, а значыць, са стварэннем аграаб'яднанняў не памыліліся. Приятно и то, что 1000 тонн появилось в структуре объединенной сельскохозяйственной, куда вкладываются немалые деньги. И это говорит о том, что вкладываются они правильно, грамотно. И есть отдача. Та техника, которая поступает в сельскохозяйственные организации объединенных наших структур, безусловно, дает отдачу. И здесь мы имеем тот живой пример.
Намалот першага ў рэгіёне экіпажа тысячніка за дзень складае каля 250-280 тонн зерня. Камбайнеры лічаць, што і гэта не мяжа. Ёсць усе магчымасці гэту лічбу падвоіць. Сонца яшчэ высока, а значыць час ёсць папрацаваць і наблізіцца да 2000 тонн. Апошні раз хлебаробы Лепельшчыны першымі намалочвалі 1000 тонн зерня прыкладна 5 год таму. Зараз аказаліся ў лідарах дзякуючы сучаснай тэхнікі і строгаму выкананню тэхналогій, як і таго патрабуе праца на зямлі. Віктор Праліч, Леонід Табола, навіны, Лепельскі раён. Умовы працы хлебаробаў, якасць уборкі, двухразовае харчаванне і своечасовая выплата заработнай платы сталі асноўнымі накірункамі работы прафсаюзаў падчас жніва 2017. Такую задачу перад раённымі актывамі правкамаў паставіў старшыня абласнога аб'яднання прафсаюзаў Іван Вазміцель на аператыўнай нарадзе. Да 25 жніўня супрацоўнікі правкамаў будуць працаваць ледзьве не ў кругласутачным рэжыме, каб са свайго боку трымаць усё пад наглядам и оказывать допомогу. Наши профсоюзы активно включились в работу, в первую очередь по созданию условий для работы механизаторов. Это обеспечение двухразовым горячим питанием, вопросы, связанные с охраной труда, техникой безопасности, создание благоприятных условий при подготовке техники, культурные мероприятия, подведение итогов соревнования на жатве. Вот все эти компоненты, все эти составляющие, я думаю, в Витебской области позволят собрать достойный урожай и привести уборку зерновых на высоком организационном уровне. Профсоюзы будут поддерживать людей материально в том плане, кто первую 1000 собрал, кто первых 1000 перевез. Есть ценные подарки, есть условия, которые определил обком профсоюза. 33 базовых величины будут отмечены первые тысячники. Также в этом году на дожинках каждый участник дожинок получит от обкома, значит, ценный подарок, который мы сформируем. Тысячнікаў камбайнераў, намалаціўшых 1000 тонн збожжа, чакаюць заслужаныя ўзнагароды. Іх атрад расце. Гарачыя лініі па праблемах аховы працы і арганізацыі харчавання падчас жніва 2017 створаны пры Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі. Абед у полі абавязковы ў рабочым графіку хлебаробаў. Заявіць аб фактах недобрасумленнага забеспячэння харчаваннем механізатараў можна па тэлефоне ў Мінску 8017 203 94 50 ці 8017 203 90 48. Па гэтых жа нумарах можна паведаміць і пра парушэнне тэхнікі бяспекі, аховы працы. Ці дорага лыжка да абеду, даведаўся Віктор Праліч. Спецыяліст па ідэалагічнай рабоце Яўгенія Фіешка падчас уборачнай кампаніі бярэ на свае плечы не менш значныя абавязкі харчавання комбайнераў. За дзень, каб накарміць работнікаў, праязджаюць ни много ни мало каля 200 километров. Количество обедов зависит от вида работ. Вот когда начинается массовая работа, у нас доходит и до 100 человек. Ну, меню у нас разработано еще раньше, в начале посевной вот этой компании. Оно у нас разнообразное, туда входит и мясо, и говядина, и птица, и рыба, овощи обязательно. Ну, стараемся разнообразить. Жніво жнівом, а абед па раскладзе. Супрацоўнікі мабільнай сталовы спяшаюцца хутчэй абслужыць механізатараў. Часу на лішнія размовы тут няма. Аднак сёння ёсць нагода крыху затрымацца. Два экіпажы гаспадаркі, браты Уладзімір і Дмітрый Міленкі і Уладзімір Пяхота з Дмітрыем Міхайленка, перадавікі уборачнай. Для агульнага каравая в области яны ўжо намалацілі па 500 тонн. Работа уже 6-й сезон. Ну, стараемся убрать сроки и будем стараться. Ну, уборочно проходит хорошо, зерновые хорошие в этом году. Ну, а бы техника не подвела. И погодные условия. Да. Бешанковецкі раён сёння ў лідарах па ўборцы. Аграрыі скасілі амаль 30% плошчаў. Падтрымоўваюць такі тэмп работы і на зернесушыльным комплексе. За суткі тут апрацоўваюць каля 500 тонн збожжа. Акрамя супрацоўнікаў прадпрыемства ахвотна дапамагаюць і тут атрады. Мы приходим в 7 утра и до 2 дня мы работаем, и все, мы свободны. А после этого работает вторая смена с 2 до 9 вечера. Нам возят обеды с 12, могут до часа.
Падчас запісу інтэрв'ю да зернесушыльнага комплексу з сігналам пад'ехала і мабільная сталовая. Прыйшоў час крыху адпачыць і набрацца сіл. Летні дзень год корміць, пераводзячы дыханне, жартуюць рабочыя і зноў бяруцца з азартам за работу. Віктор Праліч, Леонид Табола, навіны, Бешанковецкі раён. Сухі закон уведзены ў Чашніцкім і Талачынскім раёнах на перыяд уборачнай кампаніі. Сельскія выканкамы ўсіх раёнаў вобласці абмежавалі продаж алкаголю раніцай і ўвечары. Як правіла, забарона на рэалізацыю спіртнога дзейнічае з 17 гадзін вечара да 11 гадзін раніцы. З такой ініцыятывай да мясцовых уладаў звярнуліся праваахоўнікі. На іх думку, гэта можа паўплываць на працоўную дысцыпліну, бяспеку, захаванасць ураджаю, тэмпы і якасць уборачнай кампаніі. Сотрудниками органов внутренних дел, в частности Управления охраны правопорядка и профилактики, проводятся целенаправленные рейдовые мероприятия по предприятиям агропромышленного комплекса. Выявляются нарушения. Так, в текущем году было внесено 295 представлений. Проводятся рейдовые мероприятия по проверке сторожевой охраны, как обеспечивается сохранность имущества. В 180 случаях проведенных порядка 90 сторожей отсутствовали на рабочих местах. Мне сразу ставится в известность. Руководство сельскохозяйственных предприятий. Следует отметить, что 32 сторожа, которые находились на территории предприятия, находились в состоянии алкогольного опьянения, в отношении составлены протоколы об административных правонарушениях и начат административный процесс. Рэйдавыя праверкі праваахоўнікаў зараз праходзяць ва ўсіх гаспадарках вобласці. Дробныя ці сур'ёзныя парушэнні знаходзяць амаль штодзень. Так, з пачатку жніва выяўлены некалькі фактаў крадзяжоў дзяржаўнай маёмасці, а колькасць адміністрацыйных пратаколаў, складзеных на нецвярозых работнікаў, лічыцца дзесяткамі. Аграрыі вобласці нарошчваюць тэмпы уборачных работ. У цэлым ужо ўбрана 4-я частка плошчаў. Намалочана 250 тысяч тонн збожжа пры сярэдняй ураджайнасці больш за 32 цэнтнеры з гектара. Сярод лідараў сёлетняга жніва па тэмпах уборкі аграрыі Глыбоцкага раёна, якія абмалацілі амаль 1/3 частку збожжавых палеткаў. У сярэднім на круг тут збіраюць звыш 28 цэнтнераў. З ходам уборачнай кампаніі у гаспадарках раёна азнаёміўся намеснік старшыні аблвыканкама Віктор Аскерка. У прыватнасці ён пацікавіўся работай новых імпартных камбайнаў, якія паступілі ў інтэграцыйную структуру. Пагутарыў з механізатарамі, а таксама выканаў ганаровую місію. Перадаў старшыні Глыбоцкага райвыканкама Олегу Морхату з нагоды яго 50-гадовага юбілею віншаванне і падзяку старшыні аблвыканкама Мікалая Шарснёва за шматгадовую добрасумленную працу, значны ўклад у сацыяльна-эканамічнае развіццё раёна. На полях Віцебскай вобласці масавая уборка збожжавых. Вопытныя аграрыі сцвярджаюць, лёгкіх уборачных не бывае і ўспамінаюць савецкі лозунг «Бітва за ўраджай». Калі так, то ў асобных гаспадарках гэтая бітва ўжо была б прайграная. Факты безгаспадарнасці агучылі на рэспубліканскім селектары, які правёў прэзідэнт. У кожнага негатыўнага прыкладу канкрэтныя адрасы. Разам з экспертамі і праваахоўнікамі па іх адправіліся і нашы карэспандэнты. Шум з палёў не сціхае да глыбокай ночы, уборачная на піку. Задача адна на ўсіх – убраць без страт, а для гэтага патрэбна спраўная тэхніка. На сельгаспрадпрыемстве Глыбачаны Ушацкага раёна праца кіпіць не ў полі, а на мехдвары. Пакуль у іншых масавае жніво, тут рамонт. З 7 камбайнаў да працы ў полі гатовы толькі адзін. Калісьці паказальная гаспадарка, сёння прыклад безгаспадарнасці. Парадку няма ні ў механізмах, ні ў арганізацыі працы. Запэўніваюць, что на днях проблема будет вырашена. У іншым выпадку урожай придется вымирать не в тоннах, а в мазах. Здесь, по сути дела, подготовительные работы к уборочной кампании практически не ведутся. Тут и местные органы власти не доработали, потому что они уже начали вмешиваться в этот процесс только после того, как эта проверка была завершена. Со строю выйшлі заправачныя агрэгаты. Вось так, без уліку захоўваюць рэшткі паліва. Зусім іншая карціна на чашніцкім сельгаспрадпрыемстве Кашчынская. Энерганасычаную тэхніку тут абсталявалі сістэмай GPS-моніторынгу з функцыяй кантролю расходу паліва. По прошлому году, к уровню 15 у нас экономия дизельного топлива составила 52 тонны. Сколько комбайнов можно заправить этим количеством топлива? Очень много. Можно уборочную кампанию провести
и, наверное, не одну. Праблема недахопу паліва востра стаіць перад аграрыямі рэгіёну. Гэта падкрэсліў старшыня віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў падчас рэспубліканскага селектара. Рашэнне знойдзена. Па распараджэнні кіраўніка дзяржавы ў кошт таварнага крэдыту в обласці выдзелілі больш за 8 тысяч тонн дызельнага паліва. Сёння сельгаспрадпрыемствы масава папаўняюць запасы гаручага. Але нават не паліва, а самы вялікі дэфіцыт уборачнай – працоўныя рукі. У сельгаспрадпрыемстве Кашчынская Чашніцкага района 8 камбайнаў, а механізатар толькі один. На уборачную прыцягваюць спецыялістаў з іншых арганізацый. Отпуск за штурвалам праводзяць супрацоўнікі МНС, а для настаўніка мясцовай школы Михаила Камянца гэта ўжо 10-я па ліку уборачная. З прафесійных дасягненняў перамогі вучняў на абласных алімпіядах і на малоту 1500 тонн. Это желание заработать или это зов сердца? Скорее всего, зов хлеба, а не сердца. Всегда было интересно, как работают комбайны. С каких пор человек возделывает хлеб? С давних пор. Каменный век. В принципе, технология не изменилась, только усовершенствовать орудие труда. Каб убраць і захаваць ураджай, у Віцебскай вобласці мабілізаваны ўсе сілы. Пакуль дазваляе надвор'е, камбайны на полях нават ноччу. Дзяржаўную падтрымку аграрыі атрымалі, а галоўнае – уменне працаваць сумленна у віцебскіх хлебаробаў ёсць. Артур Смаляков, Ольга Маслоўская, Леонид Табола. Навіны Ушацкі, Чашніцкі район. З 3 гаспадарак Сенінскага района, правераных пракуратурай, у 2 маюцца недахопы па падрыхтоўцы да ўборачнай. Цалкам прадпісанні правяраючых выканалі толькі на сельгаспрадпрыемстве Мемашэрава. У адкрытым акцыянерным таварыстве «Студзёнка» выяўлены 2 няспраўныя камбайны. Аднак у бліжэйшы час, запэўнілі спецыялісты, пытанне вырашыцца. Прычынай несвоечасовага рамонту стала запозненая нарыхтоўка кармоў і недахоп кадраў. А вось кіраўніка Сенінскага райаграсервіса прыцягнулі да адміністрацыйнай адказнасці за зрыў графіка правядзення рамонту тэхнікі. Пракуратурай раёна пытанне ўзятае пад кантроль. Усяго ж на Сеніншчыне з 81 камбайна адрамантаваныя 70. З 11 машын у поле не выйдуць сёлета 2, якія належаць спісанню. Сельсаветы Віцебскай вобласці дапамагаюць пенсіянерам убіраць ураджай на падворках. Для гэтага вылучаюць тэхніку і прыцягваюць спецыялістаў. А ў Лёзненскім раёне для аказання сельскагаспадарчых паслуг насельніцтву стварылі спецыяльнае прадпрыемства. Яго супрацоўнікі запатрабаваныя не толькі падчас жніва. Яны абкошваюць агароды, падвозяць пенсіянерам дровы і садзяць бульбу. Пра станоўчы вопыт самага ўсходняга раёна Віцебшчыны і тое, як яго пераймаюць суседзі, даведаўся Артур Смаляков. Калісьці ў лёзненскіх вёсках збожжа жалі сярпамі. Сёння без дапамогі спецыяльнай тэхнікі не абысціся. Шукаць яе па ўсёй акрузе не трэба. Куб Канашкава актыўна дапамагае сялянам убіраць ураджай у падсобных гаспадарках. Такія паслугі – пастаянная практыка. Усяго на тэрыторыі самага буйнога сельсавета ў раёне больш за 1000 асабістых зямельных участкаў. Зараз тут убіраюць, падвозяць і нарыхтоўваюць. В арсенале имеется только трактор, косилка, прицеп, арендуем плуг, культиватор и копалку для того, чтобы оказывать людям в уборке урожая, в частности по картофелю. Зерновые у нас оказывают помощь сельхозпредприятия по уборке участков. Когда, как правило, убираем вблизи населенного пункта земельные участки, они обязательно заезжают, если у человека готово зерно, в зависимости от того, что они посеяли, в обязательном порядке убирают участки людей. Яськаўшчынскі сельсавет па колькасці насельніцтва Лёзненскаму значна саступае, а па жаданні працаваць на зямлі ніколькі. Кіраўнік сельскага выканкама Тэреза Шынкевіч – лепшы сябар земляробаў. Па яе ініцыятыве тэхніку для нарыхтоўкі кармоў бяруць у аренду і за сімвалічную суму па чарзе прадастаўляюць кожнай падсобнай гаспадарцы. Чтобы люди оставались один на один, у нас такого нету, как при заготовке кормов, так и при уборке зерновых. И вот как, допустим, здесь оплата получается у них где-то около 5 рублей, ну а было 50, чтобы людям заготовить или корм, или убрать зерновые. Ганна Кирылкіна ўпэўнена, без дапамогі сельсавета не толькі сабраць, а і пасеяць ураджай не змагла б. Яна адна з нямногіх у вёсцы, хто трымае вялікую гаспадарку. Затое на стале ўсё сваё, натуральнае. Пушим косилку. Все это в рабочей обстановке решается, и по мере возможности, ну, когда, допустим, сможет выделить технику, сразу нам и выделяется. Это вообще незаменимая, можно сказать, помощь, потому что вы сами понимаете, насколько это тяжелый труд, и поэтому сравнить, что людской труд, а что, если нам поможет техника.
Станоўчы вопыт лёзнінскага купа пераймае і Дубровінскі раён. Хутка ўбіраць ураджай месцічам дапаможа новае прадпрыемства па аказанні сельскагаспадарчых паслуг. Старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў даручыў стварыць як мінімум одну падобную арганізацыю ў кожным раёне Прыдзвіння. Мы будем пахать, сеять, вывозить людям органику, мы будем косить. В дальнейшем рассматриваем вопрос закупки не только тракторной косилки, но и мотокос, которая сегодня крайне необходима. Будем заниматься благоустройством сельских населенных пунктов. То же самое оказывать услуги и в личном подсобном хозяйстве, и по благоустройству жителям. Нямала ў Віцебскай вобласці адзінокіх пенсіянераў, якія не могуць самастойна справіцца з гаспадаркай. Бяспройгрышны варыянт даць зямлю ў карыстанне сельгаспрадпрыемствам ва ўзнагароду збожжа і бульба па сабе кошце. Артур Смалякоў, Станіслаў Дудзін, навіны, Лёзнінскі раён. Аб'ектам для дзяцей. Асаблівая ўвага падчас падрыхтоўкі Дуброўна да фестываля кірмашу працаўнікоў вёскі Дажынкі. Гэта падкрэсліў старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў, які на гэтым тыдні праінспектаваў ход работ. Губернатар пабываў на знакавых аб'ектах у школе, дзіцячым садку, наведаў ЗАГС, дом культуры і не абмінуў бокам гарадскі стадыён. Падрабязнасці ў Віктара Праліча. Умовы будаўнічай пляцоўкі для жыхароў Дуброўна, здаецца, ўжо больш звыклая, чым спакойны рытм ціхага гарадка. Тут капаюць, там грукаюць малаткамі. Аб'ём работы ўнушальны. У Дубровінскім ЗАГСе раней маладым крычалі горка ў невялікім пакоі. Сёлета ўсё зменіцца да непазнавальнасці. Адновіцца і мясцовы дом культуры. Ужо заменена кроўля, ідзе ўнутраная аддзелка. Але дасканалую увагу у губернатара выклікае дзіцячы сад і школа. І не выпадкова, не за гарамі 1 верасня. По проекту у нас замена всех окон, дверей, замена входного крыльца, замена всех запасных выходов, оформление крыльца, козырьков над крыльцом. Благоустройство территории, что здесь планируется? По территории планируется укладка асфальта, замена бордюра. Аднак і гэтага недастаткова. У планах рэканструкцыі садка не было дзіцячай пляцоўкі. Пабудаваны 30 год таму, сёння ён мае патрэбу ў сучасным гульнявым комплексе. Вырашана даручыць лясгасам дапамагчы з будаўнічым матэрыялам. А вось на рэканструкцыі школы з матэрыялам праблем няма. Адзінае — недахоп працоўных рук. Сотні рабочых, якія павінны працаваць, тут знаходзіцца ўсяго 20. Есть определенный объем работы, есть дата, и мы должны понимать, каким количеством людей рабочих мы должны выполнить этот объем. Ну что, это непонятно? Ну как можно закрыть сейчас за 20 дней такой объем работы? Здесь надо, возможно, 3-4 раза людей больше ставить. В этом здании у нас будут проходить уроки трудового обучения у девочек и мальчиков. Появится класс хореографии, где будут детки танцевать, заниматься танцами. Ну и откроются дополнительные учебные кабинеты для проведения других уроков каких-то. У поле зроку губернатара трапіла і дзіцячая пляцоўка ў цэнтры горада. Яшчэ год таму тут была пустэча, сёння дзіцячы гарадок з гульнявымі і спартыўнымі пляцоўкамі. Азнаёміўся губернатар і з аднаўленнем аб'ектаў спажыў-кааперацыі цэнтральнай плошчы гарадскога стадыёна. Пытанні ёсць і вырашаць іх неабходна, акумуліраваўшы і фінансы, і людзей. Эти объекты можно ввести до дожинок, но такие объекты, как детский сад, как школа, мы их обязательно должны ввести к 1 сентября. Остается буквально 20 дней. Объем работы, вы видите, огромнейший. Людей недостаточно. Я не скрою. Конечно, строители здесь не дорабатывают. Количество людей и объем работы, который должен быть выполнен, несопоставимы. В рабочем порядке буквально сегодня будут приняты все меры для того, чтобы увеличить количество работающих и за оставшихся 20 дней, как бы ни казалось странным, но выполнить этот весь комплекс работ. У спіс рэканструкцыі да дажынак уключана 80 будынкаў, жылфонд, сацыяльныя аб'екты дарогі. Каля 70% са слоў спецыялістаў гатовы. Ці ўправяцца будаўнікі да канца верасня, пакажа час. Дажынкі запланаваны на канец верасня. Віктор Праліч, Леонид Табола, навіны, Дуброўна. Новы будынак і новыя праекты. Банк развіцця Рэспублікі Беларусь адкрыў у Віцебску свой новы офіс і прэзентаваў новыя праекты, якія збіраецца прафінансаваць у Віцебскай вобласці. Аб перспектыўных накірунках фінансавання нашы карэспандэнты.
Банк развіцця займаецца фінансаваннем маштабных інвестыцыйных праектаў, прадугледжаных дзяржаўнымі праграмамі. У нашым рэгіёне ён прысутнічае з 2013 года. І за гэты час агульны аб'ём укладзеных у эканоміку в обласці інвестыцый склаў больш за 350 мільёнаў рублёў. Прыярытэтныя накірункі, мадэрнізацыя, адкрыццё новых прамысловых прадпрыемстваў, развіццё сельскай гаспадаркі. Сёлета за сродкі банка развіцця закуплена больш за 500 адзінак тэхнікі для аграпрамысловага комплексу рэгіёна. У рамках рэалізацыі ўласнай программы поддержки малого и среднего бизнеса банк профинансовал больше за 120 инвестиционных проектов. Те объекты, которые мы финансируем, не отличаются от объектов, которые мы финансируем по всей стране. Это практически все важные сектора экономики. И здесь в Глубоком 2 объекта, и молокозаводы, и мясокомбинат, и Витебская бройлерная фабрика, и производство свинины в Толочине, очень много проектов. Нам удалось построить работу по всем накопленным долгам таким образом, что я сегодня могу сказать, у нас нет проблем по кредитам с Витебской областью. По этой причине банк развіцця прапанаваў кіраўніцтву в области выбрать один социальный проект, які профинансуюць на льготных умовах. Им стал самый вядомы Витебскі даўгабуд, паліклініка ў мікрараёне Поўдзень 7. Цяпер, дзякуючы сродкам банка, накіраваным на завяршэнне будаўніцтва, медыцынскую установу плануюць здаць у наступным годзе. А кіраўніцтва в области прадставіла фінансавай установе цэлы пакет перспектыўных проектаў. Сярод іх будаўніцтва ў Витебску новага гатэля і палаца шлюбаў. Нужно строить много. Вот давайте возьмем пример город Витебск. Путепровод Полоцкий, вы все его хорошо знаете. В каком он состоянии? Его нужно сделать. Это огромная стоимость. В старом исчислении более 1 триллиона рублей. Молочно-товарные комплексы. Мы единственная область, к сожалению, в этом вопросе очень здорово отстаем. А мы хотим в ближайшее время построить не менее 10 молочно-товарных комплексов с численностью дойного стада порядка 2000 коров. Адкрыццё офіса банка развіцця ў Віцебску паклала пачатак будаўніцтву новага мікрараёна. Ён працягнецца ад вуліцы Даватара да цэнтральнага спартыўнага комплексу. Акрамя таго, падчас урачыстай цырымоніі банк развіцця прэзентаваў свой сацыяльны праект – новую кнігу-альбом з серыі «Культурная спадчына Беларусі». Выданне пад назвай «Сімфонія стагоддзяў» прысвечана полацкай зямлі, Францыску Скарыні і 500годдзю беларускага кнігадрукавання. Вольга Шмаргун, Станіслаў Дудзін, Навіны, Витебск. Банковскую тему продолжат финансовые новости. В студии заместитель начальника Центра розничного бизнеса дирекции Белинвестбанка по Витебской области Сергей Гундерак. Он готов рассказать алгоритм получения гражданами государственной субсидии на строительство жилья. Здравствуйте, Сергей. Здравствуйте, Ольга. Постановлением Совета министров от 4 августа утвержден порядок получения гражданами государственной субсидии. Алгоритм ее получения таков. Гражданин подает заявление в исполком, где он состоит на учете нуждающихся в улучшении жилищных условий, и как только исполком принимает решение о предоставлении субсидии, гражданин заключает с банком кредитный договор. Далее местные органы управления ежемесячно перечисляют суммы субсидий для погашения части процентов или основного долга по кредиту. В настоящее время идет подготовка законопроекта о внесении изменений в Банковский кодекс, в соответствии с которыми граждане смогут досрочно, частично или полностью погашать ранее полученные кредиты, не уведомляя об этом банк. Еще одна новация касается очередности возврата денежных средств при отзыве банковской лицензии. В этом случае гражданам в первую очередь будут возвращаться их денежные средства, размещенные во вклады и ценные бумаги. По мнению экспертов, данные изменения позволят повысить уровень доверия граждан к хранению денежных средств в банках страны. Кстати, за первое полугодие текущего года вклады в белорусских рублях увеличились на 9,5%. Депозиты в иностранной валюте, наоборот, снизились на 2,8%. А теперь о курсах валют. Текущая неделя принесла белорусскому рублю незначительное снижение к американской валюте. Курс доллара за неделю подрос на 0,12% до 1 рубля 95 копеек. Европейская валюта на текущей неделе уже не достигала рекордных значений и снизилась к выходным до уровня в 2 рубля 29 копеек. Для российского рубля текущая неделя по итогам торгов приносила ежедневный рост. Пятничные торги прервали серию из 6 повышений и закончились снижением курса российского рубля до уровня в 3 рубля 25 копеек.
На этом у меня все. Хороших вам финансовых новостей и до новых встреч. Спасибо, Сергей. Это итоговая информационная программа «7 дней», и мы продолжаем. Продаж земельных участкаў праз аукцыён – дадатковая крыніца паступленняў у мясцовы бюджэт. Толькі з пачатку года ў Віцебскім рэгіёне прайшло больш за 200 аукцыёнаў. Прадалі 75 земельных участкаў на агульную суму амаль 365 тысяч беларускіх рублёў. Дзе знайсці самыя прыемныя кошты і як правільна выбраць месца для будаўніцтва жылля, даведалася наш корэспандэнт Настасья Броўка. Маляўнічыя мясціны і прыемныя кошты. У Віцебскай вобласці ёсць прапановы на любы густ і таўшчыню кашалька. Адносна недалёка ад абласнога цэнтра ў Віцебскім раёне можна набыць зямельны участак пад будаўніцтва жылля мінімум за 3-4 тысячи беларускіх рублёў. Аднак і тут ёсць свае нюансы. Даже в одном населенном пункте может быть разная стоимость земельных участков. Все зависит от площади. Может быть на улице быть газ, может не быть. Это все входит в стоимость участка. Удасканаленнем механізму продажу актыўна займаюцца ва ўсіх раёнах Віцебскай вобласці, афармляюць прывабныя для пакупнікоў участкі і запускаюць маштабныя рэкламныя кампаніі. Так, толькі ў жніўні абласны цэнтр маркетингу правядзе больш за 10 аукцыёнаў. Традиционно продается больше всего земельных участков. В Витебском районе на сегодняшний день продано 25 земельных участков. Не отстает и Лепельский район, тоже 22 земельных участков продано. Выбраць ёсць чаго. У Віцебскай вобласці для продажу сфарміравана больш за 5000 зямельных участкаў. А з дапамогай інтэрнэту некалькі клікаў мышкай і можна паглядзець любы з прапанаваных варыянтаў. Ёсць падрабязнае апісанне кожнага участка, карты і шмат фотаздымкаў. Усё даволі проста і зразумела. Зайти на сайт райисполкома, либо вот в облсполкоме. Есть баннер «Единая база земельных участков Витебской области для строительства жилых домов». Вот здесь земельный участок. Описаны аукционы, аукционы для аренды и единая база. Здесь вот через эту единую базу мы заходим на сайты любого из райисполкому. Зараз у Віцебскай вобласці актыўна распрацоўваюць і новую праграму развіцця турыстычнага бізнесу. Спецыяльна для патэнцыяльных інвестараў падрыхтавалі каля 200 зямельных участкаў для будаўніцтва аб'ектаў турызму. Толькі ў Браслаўскім раёне каля 100 участкаў. Настасья Броўка, Дмітрий Котаў. Навіны, Віцебск. Увесці чалавека з абмежаванымі магчымасцямі ў сацыяльнае жыццё і адаптаваць да працоўнай дзейнасці. У Беларусі распачаты шэраг мер падтрымкі людзей з інваліднасцю. Як яны ўвасабляюцца ў жыццё ў рэпартажы Сергея Місурагіна. Зараз Павел Кузнецов офіцыйна працуе ў тэрытарыяльным цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва Першамайскага раёна Віцебска. Прафесія – аператар капіравальных і размнажальных машын. Нават і не падумаеш, што ён чалавек з абмежаванымі магчымасцямі. І каб авалодзець гэтай спецыяльнасцю, прайшоў доўгі шлях падрыхтоўкі да працоўнай дзейнасці. Я ходил в центр и занимался там рукоделием и ходил в спортивный зал. Потом мне предложили работу. Я пришел сюда, стал обучаться, работать на копировально-множественной технике. И стал работать. Мне работа очень нравится. К работе отношусь добросовестно. Зразумела, што людзям з інваліднасцю складана на роўнах канкурыраваць на рынку працы. І тут на дапамогу прыходзіць дзяржава. Чалавек атрымлівае шанс авалодаць новай прафесіяй, назапасіць неабходны вопыт, каб потым працаўладкавацца. Алгарытм дзеянняў у гэтай сітуацыі даволі просты. Наниматель, который готов принять гражданина с инвалидностью, обращается к нам в управление по труду, занятости и социальной защите с перечнем профессий, по которым они готовы принять к себе на работу людей с инвалидностью. Мы, в свою очередь, подбираем людей в соответствии с профессией и их индивидуальной программой реабилитации инвалида. И человек, работая в рамках адаптации, приобретает опыт необходимый, трудовые навыки.
Застаецца дадаць, што ў выйгрышы застаюцца ўсе зацікаўленыя бакі. Частку заработнай платы наймальніку кампенсуе дзяржава. Дзейсную падтрымку ў працэсе рэабілітацыі людзей з абмежаванымі магчымасцямі аказваюць тэрытарыяльныя цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва. У Першамайскім раёне сёлета ўзялі на работу 9 чалавек з інваліднасцю, якія працуюць на 5 прадпрыемствах. На сегодняшний день 2 человека у нас продолжают работу. Это работник по комплексному обслуживанию здания Игорь Матюшенко, он тоже был на адаптации полгода. И работает у нас руководитель кружка иностранных языков женщина. Это 2 человека принято уже на постоянное место работы. И они довольны работой. Пакуль атрымаць магчымасць адаптавацца да працоўнай дзейнасці, людзі з абмежаванымі магчымасцямі могуць толькі один раз. Перыяд рэабілітацыі займае ад 6 месяцаў да 1 года. Сергей Мисурагин, Станислав Дудзін, навіны Віцебска. У Віцебскім рэгіёне амаль 80 фізічных асоб прыцягнуты да адказнасці за нявыплату адзінага падатку. У абласным цэнтры тамада і відэааператар за месяц працы павінны заплаціць 130 рублёў, фатограф амаль 120. Стаўка адзінага падатку з фізічнай асобы ў вобласці ад 50 да 130 рублёў, у залежнасці ад віду дзейнасці. Памер падатку ў населеных пунктах рэгіёну розны, зацвярджаюць іх мясцовыя дэпутаты. Музыкі, артысты і заводчыкі хатніх жывёл таксама павінны заплаціць. Усе гэтыя віды дзейнасці могуць ажыццяўляцца без рэгістрацыі ў якасці індывідуальнага прадпрымальніка, пры ўмове, што чалавек працуе адзін. Працэдура аплаты падатку вельмі простая і не зойме шмат часу. Адно апавяшчэнне, адзін плацёж. Музыкальное обслуживание граждан, фотосъемка, видеосъемка. Если физическое лицо, гражданин, решил оказывать эти услуги, ему достаточно обратиться в налоговый орган по месту жительства и написать уведомление с указанием, какой вид деятельности он будет осуществлять и в каком налоговом периоде, или в каком месяце, если говорить проще. Налоговые органы рассчитают налог и укажут, как его оплачивать. После того, как гражданин, физическое лицо, оплатит этот налог, он может приступать к осуществлению деятельности. Собственно говоря, вот это и все требования, которые предъявляются к физическому лицу, которое желает оказывать услуги данные. Сейчас, с учетом времени года, свадьбы, эти услуги наиболее актуальны, поэтому мы обращаем внимание граждан на необходимость предварительно оплатить налог. За апошнія 6 месяцаў у Віцебскай вобласці адзіны падатак за музычна-забаўляльнае абслугоўванне ўрачыстых мерапрыемстваў аплацілі каля 70 фізічных асоб. Зарэгістраваліся больш за 70 фатографаў і 10 відэааператараў. Сумленнымі аказаліся і заводчыкі катоў і сабак. Больш за 100 фізічных асоб аплацілі падатак. Спроба зрабіць селфі магла стаць прычынай падзення школьніцы з 11-го паверха дома ў Оршы. Як паведамілі ва ўпраўленні следчага камітэта, 15-гадовая аршанка знаходзілася ў кватэры знаёмых. Трывогу забілі гаспадары, калі дзяўчынка доўгі час не вярталася з балкона. Пазней яны ж і ўбачылі школьніцу, якая ляжала на зямлі каля шматпавярхоўкі. Зараз дзяўчынка знаходзіцца ў рэанімацыі. Па факце праводзіцца праверка і высвятляюцца абставіны здарэння. Вядома, што пацярпелая характарызуецца станоўча. Сям'я не стаіць на ўліку як сацыяльна небяспечная. У Віцебску затрыманы 39-гадовы грамадзянін Расіі, якога падазраюць у замаху на арганізацыю заняткаў прастытуцыяй. Следчыя ўстанавілі, што жыхар Ленінградскай вобласці спрабаваў вывезці ў Расіі 2 жанчын 20 і 30-гадовага ўзросту. Аднак давесці задуманае да канца яму перашкодзілі праваахоўнікі. Усіх 3 затрымалі ў Віцебску ў раёне аўтавакзала пры пасадцы ў аўтобус, які адпраўляўся ў Санкт-Петербург. Гэта інфармацыя атрымала ў інтэрнэце шырокі грамадскі рэзананс. Прычына гэтаму род заняткаў затрыманага. Са слоў мужчыны, ён з'яўляецца святаром аднаго з храмаў Ленинградской области. Витебским городским отделом Следственного комитета в отношении гражданина Российской Федерации возбуждено уголовное дело по части 1 статьи 14, части 2 статьи 171 Уголовного кодекса Республики Беларусь. Это покушение на организацию и использование занятия проституцией другим лицом, сопряженные с вывозом за пределы государства лица для занятия проституцией. Подозреваемый в настоящее время допрошен. Следователи будут ходатайствовать о применении к нему меры пресечения в виде заключения под стражу. Кроме того, следователями готовится поручение об оказании правовой помощи в Российскую Федерацию с целью установления личности и характеризующих данных подозреваемого.
Знаёмыя і сябры святара ўпэўненыя, што ён бескарысліва дапамагаў дзяўчынам і выратоўваў іх з небяспечнай сітуацыі. Між тым падставай для ўзбуджэння крымінальнай справы сталі матэрыялы, атрыманыя ад супрацоўнікаў управлення па супрацьдзеянні законнаму абароту наркотыкаў і гандлю людзьмі. Следчыя прад'явілі грамадзяніну Расіі абвінавачванне, ён заключаны пад варту. Нагадаем, у Віцебску гэта трэцяе за апошні месяц затрыманне сутэнёраў. Прапусціць машыну хуткай дапамогі. Дзяржаўтаінспекцыя маніторыла, як на вуліцах Віцебска вадзіцелі саступаюць дарогу аўтамабілям хуткай дапамогі з уключанымі маячкамі і сірэнай. За пару гадзін пратаколы саставілі на некалькіх парушальнікаў. Прычым сярод іх аказаліся не толькі аўтааматары, а і пешаходы. Усяго з пачатку года за няпропуск машын аператыўнага прызначэння аштрафаваныя больш за 30 уладальнікаў аўто. Наш карэспандэнт упэўнілася, для вадзіцеля хуткай дапамогі дарога на экстраны выклік пераўтвараецца ў гонку з перашкодамі. Сергей Дулеба за рулём карэты хуткай дапамогі больш за 15 гадоў. Калегі жартоўна завуць яго Крамень. Настолькі трывалыя нервы ў гэтага кіроўцы. На дарозе ён ас. Адлегласць у некалькі дзясяткаў кіламетраў пераадольвае за лічаныя хвіліны. Калі на кону жыццё чалавека, даводзіцца часам рызыкаваць. Когда едем 100 км в час к больному, умирающему, и не пропускают, не уступают дорогу, приходится выезжать на встречную полосу, рискуя, соблюдая чтобы и бригаду не разбить, и машину не попасть в ДТП. Приходится рисковать. Сирену і маячкі на машыне хуткай дапамогі ўключаюць толькі пры экстранных выкліках, калі гэта на самой справе пытанне жыцця і смерти. Скорая медицинская помощь включает проблесковые сигналы маячков, только выезжая на экстренные вызова, такие как дорожно-транспортное происшествие, падение с высоты, умирает. По статистике, наверное, экстренный вызов идет, наверное, до 30%. В сутки приблизительно в среднем от 200 до 350 вызовов поступает. Ну, посчитайте, сколько из них будет экстренных. У межах Віцебска на дарогу адводзіцца не больш за 10 хвілін. Для раёна і вобласці гэты нарматыў большы. Крылаў у машын хуткай дапамогі няма, а бар'ераў на шляху дастаткова. Дарогу да пацыента або ў бальніцу для вадзіцеля машыны хуткай медыцынскай дапамогі нярэдка пераўтвараецца ў гонку з перашкодамі. Яму даводзіцца лавіраваць у потоку аўтатранспарту на хуткасці да 160 км. Цяжэй за ўсё зрабіць гэта ў гадзіны пік. Самае праблемнае ў Віцебску Маскоўскі праспект і вуліца Фрунзе. Тут хуткая дапамога абмінае дзяўчыну-пешахода. Пачуць сірэну ёй не дае музыка ў навушніках. А на Люднікава вадзіцель Hyundai просто спыняецца пасярод дарогі, убачыўшы машыну медыкаў. Вам необходимо принимать вправо и останавливаться. Вы едете по второму ряду, первый ряд свободен. На хуткую і правільную рэакцыю вадзіцеляў сёння ўплывала не столькі сірэна медыкаў, колькі суправаджэння ў выглядзе інспектараў ДАІ. Таму карціна ў цэлым падчас рэйду аказалася нават аптымістычнай. А для парушальнікаў непропуск машын аператыўнага прызначэння абернецца штрафам. Предусмотрена административная ответственность за непропуск таких транспортных средств в размере от 2 до 10 базовых величин с лишением права управления транспортным средством до 1 года или без лишения. Усяго з пачатку года ў вобласці зафіксавана больш за 30 парушэнняў гэтага пункта правілаў дарожнага руху. І кожны раз затрымкі ў дарозе для медыкаў могуць каштаваць пацыенту жыцця. Ольга Шмаргун, Дмітрый Котаў, навіны, Віцебск. Міжнародны фестываль мастацтваў «Славянскі базар» у Віцебску і Віцебскі дзяржаўны ордэна дружбы народаў медыцынскі універсітэт трапілі ў топ-10 запытаў пошукавай сістэмы Яндекс. У ліпені гэтыя тэмы сталі найбольш папулярнымі. Іх часцей убівалі ў пошукавік айчынныя інтэрнэт-карыстальнікі. Беларусы актыўна цікавіліся праграмай «Славянскага базару» ў Віцебску. У топе форум на 5-м месцы. Медыцынскі універсітэт заняў 9-й радок. Абітурыенты хацелі даведацца правілы падачы дакументаў, прахадныя балы, кошт навучання і спісы залічаных на бюджэт. Дарэчы, ВНУ ў Беларусі складаюць асноўную частку топ-10. У Віцебскім музеі гісторыі прыватнага калекцыянавання адкрылася выстава долараў краін свету. Сапраўдныя банкноты, якія выкарыстоўвалі ў 26 краінах свету, баніст з горада над Дзвіной збіраў больш за 20 гадоў. Каля 280 экспанатаў і ў кожнай купюры свая гісторыя. Падрабязней пра экспазіцыю адзінага ў Беларусі доларавага біліянера ў наступным матэрыяле.
Калі Леонид Ялаў пачаў збіраць сваю калекцыю, мала хто ведаў, як выглядае долар. Першую амерыканскую купюру ў 1979 прывёз знаёмы з-за гранплавання. Сёння ў калекцыі віцебляніна не толькі плацёжныя, а і рэдкія сувенірныя грошы. ЗША, Канада, Паўднёвая Амерыка, Афрыка, Азія, Аўстралія. У калекцыі ёсць нават рытуальныя долары з Китая. Здесь можно изучать географию, потому что банкноты в коллекции разложены по континентам. Вообще доллары ходят во всех странах, кроме Европы. Более 20 лет этой коллекции. Ну, сейчас он насчитывает где-то 270-280 экземпляров коллекция. И она продолжается. Платежездольная американская валюта на выставе представлена номиналами у 5-10 долларов. Леонид Яковлевич упэўнены, сапраўдныя сотні прыемней бачыць у кашальку. Супрацоўнікі музея гісторыі прыватнага калекцыянавання запэўніваюць, і без арыгіналаў купюр з выявай Франкліна тут ёсць на што паглядзець. Эта коллекция будет интересна всем, потому что само изображение на долларах, оно очень интересное и разнообразное. Есть юмористические те же самые доллары, то есть рассматривая эту коллекцию, можно ее посмотреть не только с научной точки зрения, но и поулыбаться. Номинально свой финансовый стан віцяблянін ацэньвае ў 150 трыльёнаў долараў. Форбс адпачывае, але для ідэйнага калекцыянера гэта больш, чым грошы. Десяткі банкнот Леонид збіраў усё жыццё. Напрыклад, гэтымі доларамі разлічваліся ў Зімбабве, пакуль папера не стала даражэй наміналу. Антарктычных долараў у афіцыйным абароце не было. Зараз імі валодаюць толькі калекцыянеры. Ёсць і грошы, расплаціцца якімі можна толькі на тэрыторыі амерыканскіх военных баз. Недавно появилась банкнота Диснейленда. Там тоже ходят доллары, именно в парках Диснейленда. Они идут по номиналу 1 к 1 с американским. Ищу людей, которые бы, допустим, повезли своих детей в Диснейленд. Ну, заказал бы, чтобы мне привезли эти банкноты. Леонид Яковлевич можа доўга расказваць пра кожную купюру, але лічыць, што лепш адзін раз убачыць. Выстава пад назвай «Долары краін свету» ў музеі гісторыі прыватнага калекцыянавання будзе працаваць па 4 кастрычніка з 10 до 18 гадзін. Артур Смоляков, Станислав Дудин. Навіны Витебск. Новая команда, новый тренер, новые амбиции на сезон. Хоккейный клуб «Витебск» рыхтуецца да чэмпіянату Беларусі. На трэніроўцы віцебскіх мядзведзяў пабываў Сергей Мисурагин. Віцебляне выйшлі з отпуску 4 ліпеня. Хакеісты прайшлі медыцынскі агляд. Пасля гэтага пачаўся інтэнсіўны 3-тыднёвы зборны зямлі. Ігракі закладвалі фізічны фундамент на будучы сезон. Гэтаму кампаненту новы рулявы мядзведзей Олег Струкаў надае важнае значэнне. Дагэтуль ён працаваў у Нёмане, а 3 апошнія гады трэніраваў Ліду. Ведае, каб дабіцца станоўчага выніку, хакеісты павінны знаходзіцца ў добрай фізічнай форме. З канца ліпеня каманда пачала трэніроўкі на лёдзе. Увесь гэты час і зараз працягваецца селекцыйная работа, каб амацаваць асобныя пазіцыі. Пры гэтым трэнерскі штаб віцеблян робіць стаўку на выхаванцаў мясцовай школы хоккея. Сейчас идет комплектование звеньев, сочетания в пятерках, тройках, парах. Ребята молодые, у них есть желание. Ставку делаем на местных ребят, даем возможность, готовим их, у них и самих есть желание. Што тычыцца легіянераў, то патрабаванні да іх прадаяўляюць самыя высокія. Жадаеш гуляць у камандзе, павінны быць на галаву вышэй за партнёраў. На жаль, знайсці такіх хакеістаў вельмі складана. Выключэнне пакуль займае толькі варатарская пазіцыя. Пригласили вратаря с России, посмотрим, дадим возможность. Были у нас легионеры, 3 человека, но так как мы с ними разговаривали, что они должны быть лучше наших ребят местных, получилось от обратного. Ребята такие же в техническом мастерстве, мы с ними распрощались. Кіраўніцтва хакейнага клуба ідзе насустрач трэнерскаму штабу і ігракам ва ўсіх пытаннях. Праблемы рашаюцца ў рабочым парадку. Зроблены ўсе ўмовы, каб каманда падышла да чэмпіянату ў максімальна баявым составе. З другога боку, і задача на сезон перед клубом поставлена сур'ёзная. Для нашей всей команды поставлена задача не только для него, для нас всех, занять 7-е место в чемпионате. К этому мы будем стремиться. Для этого работаем, будем радовать наших болельщиков и показывать, стараться достойную игру, которая все-таки будет более-менее подходящей для этого результата. Сергей Мисурагин, Леонид Табола, Навіны Витебск.
Сергей, я ведаю, што Кубак Беларусі па хакеі ўжо стартаваў. Як там змагаюцца віцебскія мядзведзі? На жаль, першы блін атрымаўся камяком. Пачалі з паражэння, але ад чэмпіёна краіны. Паглядзім, як справы пойдуць далей у матчах з раўнымі па сілах сапернікамі. А зараз некалькі слоў аб спаборніцтвах на наступным тыдні. У футбольным чэмпіянаце ачкі лічаць па восені, а самае цікавае пачынаецца зараз. У пятніцу 18 жніўня стартуе 19-й тур чэмпіянату Беларусі па футболе. Новаполацкі «Нафтан» у гэты дзень правядзе дамашні паядынак супраць магілёўскага Дняпра. Землякі знаходзяцца ў вельмі складаным становішчы і адчайна змагаюцца за выжыванне. Магчыма, гэта і дапамагае новаполачанам набіраць ачкі. А як абыгрываць магілёўчан, наглядна паказалі віцебляне. Падапечныя Сергея Асінскага ў папярэднім туры атрымалі над Дняпром валявую перамогу з лікам 2-1. Дарэчы, 19 жніўня ў суботу каманду абласнога цэнтра чакае складаны выязны паядынак. Сапернікам беласініх будзе жодзінская «Торпеда Белас». У Віцебску каманды згулялі ў нічыю, прычым выратаваць сустрэчу гаспадары змаглі толькі ў дабаўлены арбітрам час. Якім чынам падзеі будуць разгортвацца на поле жодзінскага стадыёна, прадказаць складана. Віцебляне могуць згуляць як з пазіцыі сілы, так і наладзіўшы контргульню. Выбар тактыкі на матч застаецца за трэнерскім штабам. А цяпер некалькі слоў аб хакейным клубе «Віцебск». Каманда пачала падрыхтоўку да Кубка Беларусі і рэгулярнага чэмпіянату. Мядзведзі ўзначаліў новы трэнер Олег Струкаў. Да і ўвогуле састаў каманды абнавіўся на 70%. Яе фарміраванне яшчэ не скончана. Ідзе прагляд хакеістаў, каб умацаваць асобныя пазіцыі. А зараз да іншых відаў спорту. У сераду 16 жніўня ў Брэсце пачынаецца чэмпіянат Рэспублікі Беларусь у шматдзённай велагонцы сярод мужчын і жанчын. Гоншчык у Віцебскай вобласці на гэтых стартах лічаць фаварытамі, што яны неаднаразова даказвалі на папярэдніх турнірах. Адразу некалькі унікальных артефактаў знайшлі гісторыкі падчас археалагічных даследаванняў на тэрыторыі Спаса Еўфрасініўскага манастыра ў Полацку. Адна з іх пячатка прападобнай, і дагэтуль іх знаходзілі, але ж гэтая пячатка поўнасцю адрозніваецца ад папярэдніх тэхнікай выканання і якасцю. Зараз гэтую загадку вучоным патрэбна будзе разгадаць. У рукі археолагам трапіла яшчэ адна унікальная рэч – фрагмент плінфы з чарцяжом, магчыма, 12 стагоддзя. Знаходку можна лічыць сенсацыйнай. Упершыню за ўсю гісторыю вывучэння архітэктуры старажытнай Русі удалося адшукаць сапраўдны прафесійны архітэктурны чарцёж. Падрабязнасці у нашых карэспандэнтаў. Как раз где-то в 15 сантиметрах от камней в этом завале попалась эта печатка. Александр Салаўёў беспамылкова паказвае, дзеля паўднёвай сцяны Спаса-Преображэнскага храма ён знайшоў пячатку. Спецыялісты не сумняваюцца, артэфакт належаў самой Ефрасіні Полацкай, як пацвярджэнне адметныя надпісы. Изображения, они не оставляют никаких сомнений. Но была ли она еще печатью монастыря в то же время, такой вопрос перед нами встает. Судя по тому, что она очень тонко, очень хорошо сделана, возможно, вот это именно такой парадный официальный вариант. То есть преподобная могла пользоваться двумя печатями. У старажытнасці такой пячаткай змацоўвалі важныя дакументы, менавіта яна гарантавала іх сапраўднасць. Валодалі пячаткай толькі епіскапы ці князі, таму той факт, што ўласная пячатка была ў прападобнай, унікальны. Пячатка захавалася выдатна, зараз яна знаходзіцца ў фондах Нацыянальнага полацкага гісторыка-культурнага музея. У хуткім часе з ёй будзе працаваць рэстаўратар, толькі пасля гэтага яе прэзентуюць шырокай публіцы. В дальнейшем, я думаю, что она будет заховываться, и плінф, так само, все знаходки будут заховываться в Полацкім музеі-запаведніку. І это наш гонар. А вось гэты, на першы погляд, звычайны кавалак плінфы археолагі лічаць сенсацыйнай знаходкай. Яго выявілі на тэрыторыі храма-пахавальні. Да нашага часу старажытны будынак не захаваўся. Відэакамера ледзьве счытвае надпіс, а дакладней старажытны чарцёж. Спецыялісты мяркуюць, у іх руках артэфакт першай паловы 12 стагоддзя і асцярожна удакладняюць, такіх скарбаў пакуль няма нідзе. Этот небольшой фрагмент плинфы является, пожалуй, единственным примером чертежа XII века на территории всей Древней Руси. Изображение, сделанное рукой мастера, специалиста по строительству. Мы не знаем, кто строил храм усыпальницы, но изображен именно этот храм. Эта плинфа, она дополняет информацию, которую невозможно было получить в ходе археологических раскопок. Наперадзе спецыяльныя экспертызы, і калі меркаванне пацвердзіцца, азначаюць археолагі, унікальная полацкая знаходка зацікавіць і замежных даследчыкаў. А пакуль спецыялісты працягваюць працаваць на тэрыторыі Спаса Еўфрасініўскага манастыра і шукаць адказ на самае папулярнае пытанне: колькі яшчэ унікальных таямніц захоўвае старажытны Полацк.
Інна Кіріенкова, Марына Романовская, Ян Пчэльнікаў, Навіны Полацк. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустраемся праз тыдзень на тэлеканале «Віцебск». Усяго добрага. І да пабачэння.